Літара L. Літары – гэта асобныя графічныя знакі, з якіх складаецца алфавіт. Асаблівае месца сярод літар беларускай мовы займае унескладовая. Яна з'яўляецца адным з самых пазнавальных сімвалаў беларускай мовы. Нават у Полацку гэтай літары пастаўлены помнік. Аўтарам галоўнага буквара для беларускіх дзяцей стаў Анатоль Клышка. Ён нарадзіўся 16 красавіка 1935 года ў вёсцы Данейкі, якая адносіцца да Баранавіцкага раёна. Будучы пісьменнік вырас у простай сялянскай сям'і. Яго маці, Алеся Сцяпанаўна, была вядомай у ваколіцы песеніцай. Менавіта ад яе ён запісаў больш за 200 беларускіх народных песень, што сведчыць аб яго глыбокай сувязі з мясцовым фальклорам. Успаміны пра цяжкае ваеннае дзяцінства і пра першы буквар, які быў адзін на ўвесь клас, падштурхнулі Клышку да стварэння ўласнага падручніка. Ён хацеў зрабіць кнігу, якая была б даступнай і цікавай для кожнага дзіцяці. Гэты буквар стаў не проста падручнікам, а сапраўднай легендай беларускай адукацыі. Па ім вучыліся некалькі пакаленняў. Першае выданне выйшла ў 1969 годзе. Анатоль Клышка ўзяўся за яго стварэнне, калі Міністэрства асветы БССР абвясціла конкурс на новы буквар. Да гэтага падручнік, па якім вучыліся яго дзеці, яму не падабаўся, і ён вырашыў стварыць свой. Адной з галоўных асаблівасцей буквара стала аўтарская методыка навучання чытанню. Яна грунтавалася на гукавым аналітыка-сінтэтычным метадзе. Дзеці спачатку вучыліся вылучаць гук у слове, а потым знаёміліся з яго літарным абазначэннем. Дзякуючы гэтаму, тэхніка чытання ў вучняў была на 30% вышэйшай. Клышка змяніў і традыцыйны парадак вывучэння літар. Ён пачынаў не з галоснай «а», а з такіх літар, як «с», каб дзеці хутчэй змаглі складаць і чытаць першыя словы. Буквар Клышкі быў адзначаны залатым медалём у 1977 годзе на міжнароднай кніжнай выстаўцы ў Лейпцыгу. У 2004 годзе прызнан лепшым падручнікам года на кірмашы ў Франкфурце на Майне. Усяго падручнік перавыдаваўся больш за 40 разоў на беларускай, рускай і польскай мовах.